Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку! Дзяўчынкі, я запрашаю вас сёння адзначыць са мной цікавае і вясёлае свята. З задавальненнем. А ў каго свята? Каго трэба віншаваць? Віншаваць трэба ўсіх, хто любіць гойдацца на арэлях. Думаю, гэта ўсе дзеткі любяць. І нездарма, аказваецца, гэты занятак не толькі вясёлы, але і карысны. Сур'ёзна? А што можа быць карыснага у гойданні на арэлях? Яно дапамагае памацняць мышцы і развівае вестыбулярны апарат. Нездарма трэнажоры касманаўтаў нагадваюць арэлі. Цікава, а я пра гэта не думала. А яшчэ гойданне развівае смеласць, вынослівасць і сілу волі. Нічога сабе, якія арэлі, аказваецца, карысныя. І гэта яшчэ не ўсё. Вучоныя даказалі, што гойданне паляпшае настрой, павялічвае аб'ём лёгкіх, арганізм насычаецца кіслародам. Лесік, ты так расказваеш пра арэлі, быццам гэта нейкая медыцынская прылада. Я і сам здзівіўся, калі пра ўсё гэта даведаўся. Атрымліваецца, што гойдацца на арэлях гэта амаль што пабываць на спартыўнай трэніроўцы. Атрымліваецца так, а яшчэ арэлі вучаць малых арыентавацца ў прасторы і дапамагаюць хутчэй навучыцца чытаць. А якім чынам? Гойданне дапамагае навучыцца сачыць вачыма за радкамі літар. Во як! Усё, угаварыў Лесік і мяне, і нашых гледачоў. Сёння мы абавязкова пабяжым на арэлі ў двары ці адправімся ў парк. І калі бацькі будуць пытацца, чаму вы, сябры, так доўга качаецеся, запрасіце іх разам адзначыць дзень гойдання на арэлях. І сваіх малодшых брацікаў і сястрычак запрасіце. І нават бабуль з дзядулямі, таму што паляпшаць настрой карысна ў любым узросце. А я успомніла вершык пра арэлі. Ой, Кася, раскажы. Сапраўды, у дзень гойдання на арэлях мы з гледачамі з задавальненнем паслухаем. Тады слухайце. Мы паселі на арэлі, паляцелі праз нябёсу, сонцу ў вочы паглядзелі, раскудлачыў вецер косы. Птушкі побач ім цікава, але ж нам вяртацца трэба. Загайдала нас на славу, аж пад ног сыходзіць глеба. Ой, які цудоўны вершык! А хто яго напісаў? Сяргей Махнач. Але я, малайчына, так своечасова падыходзячы вершык вывучыла. Сябры, а вы любіце гойдацца на арэлях? І ўзлятаць высока-высока. Гэта такая асалода. З ёй можа параўнацца толькі прагляд ранішняга мультфільма. Сапраўды, Кася, дзеткі любяць мульцікі не менш, чым гойдацца на арэлях. Я вас пачуў і ўключаю мульцік з задавальненнем. Добры мульцік, але нейкі маленькі. На жаль, хутка скончыўся. А я вам прапаную паглядзець нешта таксама вельмі цікавае. Цікавейшае за мульцік? А вы паглядзіце і вырашыце самі. У дзень гойдання на арэлях я знайшоў вам самыя дзівосныя арэлі ў свеце. Ой, як цікава, паказвай хутчэй. Ты паказвай, а мы з гледачамі будзем выбіраць, на якіх арэлях хацелі пагойдацца. Добра, я пачынаю. Вось першыя дзівосныя арэлі. Лесік, адразу скажу не. Я на такіх качацца не згодная. Туды ж толькі сядзеш, адразу прамокнеш. А вось ты і памыляешся, Кася. Гэтыя арэлі з вадаспадам знаходзяцца ў Нью-Йорку на выставе вынаходніцтваў. І ўсе, хто вырашае сесці на гэтыя арыгінальныя арэлі, застаюцца сухімі. Гэтага не можа быць. А вось і можа. Сакрэт у тым, што ў арэлях ёсць датчыкі руху. І як толькі чалавек набліжаецца, у вадзяной сцяне з'яўляецца быццам акно, якое прапускае таго, хто гойдаецца. Ого! Тады я бяру свае словы назад. На такіх арэлях я б гойдалася з задавальненнем. Лесік, а яшчэ якія арыгінальныя арэлі ты знайшоў? Прадстаўляю вам арэлі, на гэты раз побач з самым сапраўдным вадаспадам. Знаходзяцца яны ў Камбоджы. Гэта краіна ў паўднёвай усходняй Азіі. Мы гэта па геаграфіі вучылі. Там вельмі спякотна. І значыць, на арэлях побач з вадаспадам будзе вельмі прыемна пагойдацца, а яшчэ вакол іх лятаюць сотні маленькіх матылькоў і стракоз разам з кропелькамі вады. А вы ў гэты час гойдаецеся каля шумнай сцяны вадаспада. Прыгажосць.
Я згодная з Касій. Арэлі вельмі цудоўныя. А якія яшчэ арэлі ты нам прапануеш? Так. Наступны варыянт толькі для смелых. Прадстаўляю вам гіганцкія арэлі каньёна. Яны знаходзяцца ў парку атракцыёнаў у маленькім амерыканскім гарадку Гленвуд-Спрынгс. Ой, бррр, вось гэта без мяне. На такія арэлі глядзець страшна. А гойдацца на іх, я думаю, яшчэ страшней. Арэлі размешчаны над ракой Каларада на вышыні амаль 400 метраў. Ого, гэта нібы дом у 140 паверхаў. Уявіце, арэлі разганяюцца да хуткасці 80 кіламетраў за хвіліну. Ага, Лесік, не і яшчэ раз не. На гэтай арэлі ты не сядзеш. Чаму? Таму што мы цябе не адпусцім. Яны не выглядаюць вельмі бяспечнымі. Ну і добра, я для сябе выбраў іншыя арэлі. І што за яны? Адно з самых прыгожых месцаў на зямлі. Прыгожая прыродная арка Карона. Выглядае сапраўды прыгожа. На ёй і размешчаны арэлі, якія мне так спадабаліся. Лесік, не, яны таксама небяспечныя. Прашу цябе, не рызыкуй. Ой, дзяўчынкі, якія вы баязлівыя. Вам дакладна спадабаюцца вось такія арэлі. А што ў іх такога цікавага? Тое, што яны размешчаны на транспартным прыпынку. Ідэя вельмі цікавая. Каб не злавацца, што ты ніяк не можаш дачакацца патрэбнага нумара аўтобуса, можна палепшыць сябе настрой, гойдаючыся на арэлях. Такія арэлі першымі з'явіліся ў Лондоне, і зараз іх можна сустрэць у Расіі і на Ўкраіне. Вось бы такія арэлі паставілі перад маім домам. Думаю, усе нашы гледачы былі б не супраць. Сябры, а паглядзець мультфільм вы таксама не супраць? О, вядома, надышоў час мультфільма. Давайце глядзець. Дзяўчынкі, а я ведаю, чаму Кася так любіць ружовы колер. Ты ведаеш? Я і сама не ведаю. Проста ён мне падабаецца і ўсё. А ўся справа ў тым, што ружовы колер можа супакойваць. Вучоныя даказалі, што нават калі чалавек хоча злавацца, яму складана гэта рабіць, калі ён глядзіць на ружовы колер. Дык вось чаму на нашу Касю немагчыма разлавацца. А мне, між іншым, таксама ружовы колер падабаецца. Лесік, а твой колер які любімы? Мой сіні. Гэта таксама папулярны колер сярод жыхароў зямлі. Яго выбралі сваім любімым 40% апытаных людзей. А яшчэ, на жаль, сіні колер вельмі падабаецца камарам. Значыць, калі збіраешся ў лес, не трэба выбіраць сіняе адзенне, так? Менавіта. Ну, як цікава. А зараз будзе яшчэ цікавей. Вы не паверыце, але адна і тая страва мае розны смак, калі падаецца ў талерках рознага колеру. Што, праўда? А як гэта высветлілі? Вучоныя правялі эксперымент. Удзельнікі паспрабавалі аднолькавае какава з кубкаў рознага колеру. І якія вынікі эксперыменту? Кубачкі былі белага, крэмавага, чырвонага і аранжавага колераў. Какава ў кубках крэмавага і аранжавага колераў людзі называлі смачнейшым. Ого, я папрашу сваю маму, каб яна мне таксама купіла кубачак аранжавага колеру. А я прапаную вам, дзяўчынкі, зараз паглядзець мультфільм. Ён разнакаляровы, значыць, спадабаецца ўсім. Цудоўная прапанова. Глядзім. Ну што ж, надышоў час развітвацца. Мы жадаем вам цудоўнага разнакаляровага дня. Не забудзьцеся нагойдацца на арэлях як след. Апраніцеся ў вопратку свайго любімага колеру і зрабіце цікавыя і смешныя фотаздымкі. Наперадзе амаль цэлы месяц канікул. Гуляйце з сябрамі, радуйцеся лету і сонейку. Толькі не забывайцеся, што хутка мы зноў сустрэнемся. Як заўсёды зранку У нашым добраранку!